Вітаю, гэта Пік Свабоды, мяне завуць Дмітрий Гурневіч. Галоўнай падзеяй тыдня ў свеце стала завочная публічная спрэчка амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа і украінскага прэзідэнта Владзіміра Зеленскага. Ці будзе яна мець наступствы для амерыканскай падтрымкі ўкраіны? Пра гэта ў эфіры Свабоды я сёння пагавару з экспертам Фінскага інстытуту міжнародных спраў Рыгорам Ніжнікавым. Таксама пазней я паразмаўляю з Іванам Краўцовым са штабу Віктора Бабарыкі пра тое, ці скарэктуе палітыка новай амерыканскай адміністрацыі стратэгію дэмакратычных сілаў Беларусі і якой яна можа быць. А зараз наш госць, уласна, Рыгор Ніжнікаў. Вітаю вас, Рыгор. Вітаю. Рыгор, я хотел пачаць все-таки з беларускай тэмы, тому что я вот заўважу, я спецыялізуюся ў нашай рэдакцыі по беларускай прапагандзе, постоянно праглядаю тыя каналы, маю сваю рубрыку на гэты конт, запрашаю асноўны канал Радыё Свабода для тых, хто яшчэ не ведае. І вось некалькі дзён запар, магчыма, ужо і тыдняў, віватуе прапаганда Лукашэнкі, чыноўнікі, яны цытуюць Трампа, захапляюцца. Чаму, на вашу думку, так адбываецца? Нелегкая у вас праца у редакции. Ну, слухайте, тут, я думаю, есть довольно прозаичный отказ. Любая змена улады на Заходе дае магчымасці. И мы докладно ведаем, что при папярэдняй администрации Трампа у Минска были наладзены довольно добрые стасунки. Мы нават памятаем, что там Помпео приезжал. Ну и, конечно же, Минск спрабуе, и он вельмі жадае неяк разблокаваць изоляцию на Заходе. И тому, конечно, ведаюць, что хоть, можа, нехта и у Амерыцы прочитае беларускую пропаганду и докладе, калі не Трампу, то недзе ў Дзярждэпе, и нехта да яго дойдзе. То бок просто чакаюць магчымасці нават з маленькага шанса. А вы самі бачыце нейкія праявы таго, што гэтае спадзяванне можа стаць рэальнасцю? Вось мы ўжо некалькі дзён запар цытуем Нью-Йорк Таймс, і сёння будзем зноў цытаваць пра некую імаверную угоду паміж прэзідэнтам Трампам і Лукашэнкам для таго, каб дыстанцыявацца ад Расіі. Лукашэнку было прасцей, гэта адмена санкцый нейкіх. Ці тое, на што могуць спадзявацца, бо мы не ведаем, ці гэта праўда, сюды гэта падкрэслюем, ці можа так быць? Ну, я думаю, что, конечно, для этой администрации важно показать новый подход. Але ж мы таксама не павінны адмаўляць у тых фактарах, якія выклікалі тую пазіцыю, якая Амерыка і Захад занимали до абрання Дональда Трампа. То бок, ніяк паўплываць на гэты беларускі рэжым змяніцца яны не могуць. Неяк адарваць яго ад Расіі яны таксама не могуць. То бок, конечно, яны могуць зараз будуць спрабаваць, у них будуць дыскусіі, то тое самае, што адбываецца і з Масквой. Але потым, як кажуць, каса знойдзе свой камень, і яны адразу амаль жа зноў жа наступяць на тыя ж граблі і зразумеюць, што нічога яны тут зрабіць не могуць, і гэта толькі будзе ў нас пытанне, які будзе далей адказ на гэтае адкрыццё, ці яны проста вернуць стары падыход, ці яшчэ больш падымуць градус санкцый на гэты рэжым і даўлення. Вы сказали про тое, што змена ўлады заўсёды для іншай краіны гэта спроба штосьці аднавіць, перазагрузіць магчыма. А вось все-таки, як вы думаеце, для Лукашэнкі што важней? Амерыка ўсё ж таки, якая аб'ектыўна гэта самая магутная дзяржава свету, ці ўсё ж таки еўразвяз, каля якога Беларусь знаходзіцца? Ну, мы кажам про тое, што здесь, конечно, для яго важна хоць чагосьці пачаць. І, конечно, ён таксама ведае, што калі Трамп змене свой падыход, то шмат у Еўропе таксама пойдзе за Трампом. Потому что вось гэта вся, як кажуць, еўрапейская коаліцыя, яна у шмат у чым заўсёды трымалася разам і па Украіне, і па Беларусі, і па Расіі, толькі з-за таго, што Байдена быў даволі чёткі падыход. І таму той же Орбан і той же Фіцу, яны трымались якосьці чырвонай лініі. І, канешне, калі Трамп цалкам зруйнуе гэтую палітыку, то мы побачым, што і Мелоні, і іншыя краіны даволі хутка скажуць, што ну, часы змяніліся, Амерыка рухаецца ў іншы бок, і давайте разам з імі, каб не застацца сам-насам. Таму, конечно, для них важна з пункту гледжання, каб штурхнуць еўрапейцаў, і, конечно, той факт, што яны пачынаюць з Амерыкі, таксама як і Москва адмаўляюць Европе ў суб'ектнасці, паказвае, што яны лічаць, што у галаве гэтага цягніка з'яўляюцца Злучаныя Штаты.
Але вы маеце вось некае сваё назіранне і рэфлексію наконт таго, што вось это, прынамсі, рыторыка, бо цяжка сказаць, што ёсць нейкія канкрэтныя дзеянні адносна Беларусі, но гэта рыторыка, што яна можа быць сапраўды пазней у практыцы, што вось Амерыка будзе выцягваць Беларусь, прапановаць штосьці замен Лукашэнку. Ну, я думаю, что, конечно, контакты такие есть. И я думаю, что, конечно, іншая справа, что для Трампа Беларусь гэта пакуль нічога не, это не то, что не другасна, гэта пакуль зусім на яго павестцы не стаіць. І калі он до Беларусі дойдзе, паглядзім, якой будзе сама сітуацыя. Але той факт, что, конечно, Мінск шукае контакты, ёсць гэтыя контакты, як мы бачым, і хутчэй за ўсё яны да візіта і пасля візіта прадстаўніка Дзярждэпа працягваюцца, што размовы ідуць. Але ж пытанне ў тым, што гэтыя размовы, у прынцыпе, рэжым Лукашенка ведзе з Захадам колькі год. То есть мы кажам і да вайны, з 96-го года, калі, ну не калі ён быў абраны, а калі пачаліся ўсе гэтыя пераследы ў Беларусі і рэжым стаў антидемократычным. Але ж мы таксама добра ведаем, што галоўныя мэты Захада ніколі яны не змогуць пры Лукашэнке дабісціся. То бок ад Пуціна ён не адарвецца. І таму мы павінны гэта разглядаць з пункту гледжання, ці Беларусь стане ледаколам прарыва вось гэтай антырасійскай еднасці на Захадзе, то бок і Беларусі ж, у прынцыпе, не трэба, яны і так Трамп гэта робіць. Ці, напрыклад, калі мы паглядзім на сітуацыю праз паўгады, калі ўсё гэта праваліцца, все гэтыя ініцыятывы, і Трамп будзе лічыць, што даўленне на Беларусь будзе аднім з яго важыля ўплыву на Маскву. І тады мы пабачым яшчэ больш жорсткія санкцыі на Мінск. А як вы самі мяркуеце, ці вось для Амерыкі і для заходняга свету гэта пытанне ўжо вырашанае з прыналежнасцю Беларусі, скажем, да сферы расійскіх уплываў? Ці сапраўды можа быць некая гульня, магчыма, супольная, магчыма, гэтыя адносіны паміж Еўропай і ЗША яшчэ будуць супольнымі, магчыма, это проста рыторыка? Нет, я думаю, что за Беларусь мы бачым, что нават да абрання Трампа наконт Украины не хапала ресурсаў і не хапала ніякай, я скажем, цельнасці у Европе і, у прынцыпе, на Захадзе, каб дапамагаць дастаткова Украіне не просто стрымліваць агрэсію, а неяк вырашаць сваю будучыню. То бок падыход адміністрацыі Байдена таксама быў недастатковы, каб дапамагчы Украіне, а Беларусь ніхто і рэчы не маў. І я думаю, што зараз таксама здесь ніхто не збіраецца ствараць яшчэ адну крызу за Беларусі. Все добра разумеюць, што гэта будзе для Еўропы яшчэ аднім ачагом нестабільнасці і дэстабілізацыі, калі яны не могуць справіцца з Украінай. Таму я думаю, што заходзячы з дадзеных абставінаў, геапалітычна за Беларусь ніхто не будзе бароцца сёння. Рыгор, некалькі дзён ужо адбываецца такая завочная публічная спрэчка, дыскусія, сварка, розны па-рознаму это называе, паміж прэзідэнтам Трампам і Владзімірам Зеленскім. Там і іншыя гульцы ўваходзяць, віцэ-прэзідэнт Вэнс бараніў Трампа, але некаторыя рэспубліканскія сенатары выступілі ў падтрымку Зеленскага. Людзі не разумеюць, што адбываецца. Вы эксперт, патлумачце нам, што адбываецца? Ну, это вельмі добрае пытанне, я кажу, з чаго пачаць. Я думаю, што ёсць шмат тэзаў, гіпотэз, чаму Трамп зайшоў з такім падыходам у адносінах да Украіны, да Еўропы, да Расіі. І, канешне, мы павінны казаць пра тое, што тут ёсць шмат розных фактараў, якія зыходзяцца разам. Але я б казаў пра адно. Я думаю, што, ў прынцыпе, Трамп у сваім падыходзе, па-першае, паўтарае ашыбку папярэдніх адміністрацый. Калі мы уберэм вайну з дадзенага кантэкста, она вельмі важна, але тым не менш. Мы бачым, што ўсе новыя адміністрацыі, яны пачыналі сваю кадэнцыю з папыткі неяк перазагрузіць адносіны з Масквой. То бок і папярэдняя адміністрацыя Трампа, і Байден, і Абама, яны ўсе спрабавалі. Яны заўсёды лічылі, што неяк яны могуць знайсці кансенсус, нейкія, як кажуць, агульныя інтарэсы. Там мы все добра ведаем, што і Трамп хутчэй за ўсё пра гэта кажа, што ну вы же, у нас же ёсць агульны вораг, гэта Кітай, вам же таксама Кітай, як кажуць, не ў вашых інтарэсах. І заўсёды гэта не атрымоўвалася, але яны заўсёды спрабавалі. І, канешне, той факт, што
Трамп заходзіць з такой антыукраінскай рыторыкай, я думаю, просто паказвае, што ён вельмі жадае гэтую сделку з Масквой. Канешне, пытанне таго, што ён адмаўляе ўкраіне у шмат якіх, як кажуць, у суб'ектнасці, не адмаўляе ў шмат якіх інтарэсах Украіны, каб дабіцца гэтай сделкі, гэта вельмі дрэнна. Гэта разрушае трансатлантычны альянс і, як кажуць, міравы светапарядак. Але ж гэта не адмаўляе таго пытання, што ён проста лічыць, што такім чынам ён можа хутка дабіцца здзелкі, якую ён жадае. Ён гатовы ісці на кампрамісы. Але ж ён не ведае, што Пуцін не пойдзе на кампрамісы. І вось калі ён да гэтага дойдзе, калі ён даведаецца, што ўсе яго спробы яны аказаліся, як кажуць, працы ў нікуды. Вось што ён зробіць дальше, вось будзе вельмі паказальна. Але пройдуць тыдні, месяцы да гэтага часу. Я вось, дарэчы, чытаў некаторыя, хутчэй публіцыстычныя такія артыкулы, яны не прэтэндуюць на аб'ектыўнасць, пра тое, што для ЗША все ж таки вайна ва ўкраіне, так, яна важная, бо гэта мяжа еўразвязу практычна, але гэта все ж таки рэгіянальная вайна. Вы самі узгадалі пра тое, што для ЗША важны супернік гэта Кітай. І вось перацягваючы Пуціна, яны спрабуюць таксама угоду, як з Лукашэнкам, пра якую піша Нью-Йорк Таймс, перацягнуць яго на свой бок. Але ці ўвогуле вы бачыце нейкія верагоднасці таго, што Пуцін бы, перайшоў на бок ЗША супраць Кітаю? Да, гэта немагчыма. Вось гэта тое пытанне, да якога Трамп проста дойдзе. Як ён не ведаў, я шчыра думаю, што ён не ведаў, наколькі цяжка вырашыць гэтую вайну, і сапраўды лічыў, што ён яе вырашыць за дні, тыдні, а потым, калі пачалі вся яго каманда чытаць і разумець, што гэта сапраўды даволі цяжкі канфлікт, які так проста не вырашаецца, і гэтаксама ён проста паўтарае ты крокі, які, напрыклад, рабіў Байден, які таксама добра ведаем перад пачаткам уварвання казаў Маскве, што што вы робіце, ваш ворог таксама ў Кітаі, давайте працаваць разам. І тут мы атрымліваем тую сітуацыю, і Трамп просто паўтарае тыя ж ошибкі, тыя ж памылкі, што і папярэднікі. І вось тут пытанне, опять же, што ён будзе рабіць далей. І, канешне, ёсць галоўная засцярога таго, што ён просто расчаруецца і скажа, ладно, тады я просто выходжу з гульні, і вы там самі разбірайтесь, бо канфлікт рэгіянальны, і все праблемы ў Кітаі. Мы павінны все у тым накірунку рабіць. Ці ён, дарэчы, палічыць, што тады трэба просто, як кажуць, double down, павялічыць свае, павялічыць удзел і падтрымку Украіны. І вось гэта пытанне, ці ён так зробіць. Гэта шанец малаверагодны, але ж все ж таки пакуль застаецца. Учора нашым госцем эфіра быў Зенон Пазняк, і ён сказаў пра тое, што словы Дональда Трампа і ввогуле набліжаных да яго людзей, магчыма, часам, якія могуць здавацца антыукраінскімі, гэта проста словы, гэта, магчыма, некая гульня, і шмат хто ў свеце, прыхільнікі новага амерыканскага прэзідэнта, яны лічаць, што гэта некая геніяльная шматхадовачка, так бы мовіць. Як вы лічыце, ці гэтае слова нічога не значыць, ці ж такі яны прадвеснік нечага? Па-першае, мы добра ўжо ведаем, што чым болей геніяльная шматхадовачка, чым балючай паразка. На жаль, мы бачым, што гэта не толькі словы. Мы бачым, што ён сапраўды гатовы ісці на саступкі не ў інтарэсах ні Украіны, ні заходняга свету, каб дабіцца сваёй здзелкі з Масквой. То бок тое, што он ужо зараз зрабіў, просто мы кажам пра адказ у чальстве ў НАТО, мы ведаем, што дапамога Украіне ваенная спынялася, калі ён прыйшоў да ўлады. Спадар Гор, я толькі дадам все ж таки для аб'ектыўнасці пра тое, што Украіна не ўступіць у НАТО, гаварылі яшчэ і пры адміністрацыі, і Байдена, і Абамы, Амерыка заўсёды была супраць гэтага. Это все правда, але ж яны казалі, што мы не зачыняем дзверы, што зараз гэта немагчыма, але патэнцыйна, калі, канешне, вайна скончыцца, там было, канешне, гэта было, як кажуць, неправдай, і гэта было даволі, як кажуць, мы кажам пра тое, што гэта быў як такі leverage супраць Масквы, то бок можна ісці на перагаворы і казаць, мы вам даем гэта, вы нам даеце то есть звычайныя перамовы, і глядзець, што з гэтага атрымліваецца. А зараз Масква атрымлівае зашмат. Масква ўжо перамагла, нават калі нічога не атрымаецца, яна ўжо прабіла заходнюю ізаляцыю. Яна ўжо атрымала шмат якія
як кажуць, дзеі ад Вашынгтона, якія і падрываюць барацьбу, вайну супраць Расіі, а таксама падрываюць еднасць на Захадзе. То бок зашмат было зроблена, каб проста прывесці расійскую дэлегацыю РИА. То бок гэта не толькі словы, гэтыя словы таксама наносяць вялікі урон і інтарэсам Злучаных Штатаў. То бок, на жаль, Трамп просто падыходзіць даволі аматарскі да гэтай справы. І мы таксама павінны казаць, што шмат хто ў яго камандзе, на жаль, таксама разглядае гэтую вайну ў ідэнтычным Владзіміру Пуціну ідэалагічным свеце. То бок мы ведаем, што такія людзі, як Вэнс ці Маск, яны больш, як кажуць, бліжэй да Пуціна і праварадыкальных партый у Еўропе, чым да, як кажуць, звычайнага сярэднестатыстычнага выбарца ў Еўропе на Захадзе з яго каштоўнасцямі. Ну, але все ж таки, калі гэта, як вы кажаце, не толькі словы, то ці бачыце вы нейкія практычныя крокі з боку Злучаных Штатаў, якія б сведчылі пра тое, што зацікаўленне падтрымкі Украіны зменшылася. Напрыклад, ці вы ведаеце пра тое, што цалкам спынена нейкая дапамога, напрыклад, Украіне, або вось такія крокі, якія сведчаць пра адсутнасць увогуле заангажавання амерыканскага там? Ну, тут два ёсць моманты. Першы, як я ўжо казаў, была спынена ваенная падтрымка, як толькі Трамп прыйшоў у офіс. Яна была спынена на даволі невялікі час, бо зразумелі, што гэта даволі дрэнна, але тым не менш. Мы таксама ведаем, што Злучаныя Штаты не збіраюцца даваць тыя грошы, якія Кангрэс надаў папярэдняй адміністрацыі, якія та не паспела вытраціць на ваенную падтрымку, ён ужо адмовіў гэтым. То бок мы ўжо бачым такія крокі, якія, як кажуць, напрамую інфлуэнс ход баявых дзеяў. Але ж галоўнае пытанне таксама ў тым, як гэта сітуацыя ўплывае на сітуацыю в Украіне. Вось тое, што Трамп кажа пра выбары, пра нелегітымнасць Зеленскага, паўтараючы ўсе гэтыя прапагандысцкія тропы Расіі, як гэта сказваецца на унутрыпалітычнай сітуацыі в Украіне. Калі зараз мы бачым, конечно, згуртаванне, то калі, напрыклад, ён даб'ецца таго, што Украіна павінна будзе праводзіць нейкія выбары, гэта ж проста шлях да палітычнай капітуляцыі Украіны без вайны. То это вельмі апасныя рэчы, якія ён зараз робіць, нават можа і не разумеючы, але цалкам тады падаючы ў пастку Масквы. Але патлумачыць для тых, магчыма, хто не разумее, а ў чым тут пастка, калі б гэтыя выбары правесці нават у такіх умовах? Ну, самі украінцы ўсё ж такі жывуць, мільёны людзей, дзесяткі мільёнаў там жывуць і прагаласаваць. У прынцыпе, можна, ёсць ж не толькі трэба прыходзіць на выбарчыя участкі, якія сапраўды пад нейкай пагрозай. Ёсць электронныя спосабы, якія можна змяніць. Нет, мы якраз добра ведаем, што гэта немагчыма, і якраз такі по цэламу шэрагу прычын. Першае, гэта тое, што шмат хто з'ехаў з краіны і няма і гэта, як кажуць, проста немагчыма гэтых людзей прывесці на участкі за межамі Украіны, не прагаласаваць. Трэба будзе здымаць ваенны стан, то бок калі без мірнага пагаднення, калі яшчэ ідзе вайна, і спыняць вайсковы стан, то тыя, хто сёння ў арміі, тыя, хто быў мабілізаваны, яны больш не змогуць, як кажуць, яны могуць проста пайсці з фронта. І шмат іншых рэчаў, якія, напрыклад, для місіі ОБСЕ трэба будзе паўгады, каб развярнуцца, трэба будзе мяняць заканадаўства. То есть уся гэтая рэч, яна будзе супраць Канстытуцыі Украіны. І галоўны вынік будзе ў тым, што новы ўрад і новы прэзідэнт будуць якраз такі нелегітымнымі пасля такіх выбараў. То есть шмат хто просто... І мы ведаем, што ў 23-м годзе, дарэчы, калі Зеленскі, яго каманда, частка яго каманды так лічыла, што мы давайте правядзём выбары перад контрнаступам, і пасля адміністрацыя Байдена, якая таксама думала, чаму вы не праводзіце выбары, вельмі хутка зразумелі, што гэта будзе проста катастрофай. І галоўная вось тая еднасць, якая сёння ёсць у грамадстве супраць Масквы, яна хутка павернецца супраць адзін аднаго, бо калі пачынаецца палітычны працэс, пачнуцца тыя старыя і новыя раны, якія ёсць, чаму пачалася вайна, хто вінаваты і ўсё далей. Гэта прывядзе да дэстабілізацыі краіны, таму выбары праводзіць нельга.
У гэтых перамовах, ну прынамсі прылюды перамоваў паміж Расіяй і ЗША адсутнічае еўразвяз. Чаму, на вашу думку, так адбываецца? Ну, мы бачым, што Трамп не лічыць. Я думаю, па-першае, канешне, Масква так папрасіла. То есть Масква лічыць, што трэба, каб вырашалі тыя, хто прымаюць рашэнні. Масква заўсёды лічыла, што Вашынгтон дыктуе Европе, што рабіць. Ну і, канешне, для Трампа гэта таксама даволі важна. Я думаю, што Трамп, я не лічу, што ён, як кажуць, пакладзе канец трансатлантычнай еднасці, як гэта ў Еўропе сёння вельмі хвалюецца па гэтаму пытанню. Але ён будзе пытаць ад Еўропы, каб яна плаціла больш за то, што ЗША обеспечивать бяспеку Европе. И то бок для Европы той факт, что их не позвали, той факт, что их бяспека может быть под погрозой, для Трампа гэта, як кажуць, козыр для наступных перамоваў менавіта з ЕС, з еўразвязам, показать, что калі вы хотите, каб мы засталіся, то вы павінны даваць больш. Дарэчы, ці не маюць пад сабой ўсё-такі грунту і ці не ёсць справядлівымі гэтыя прэтэнзіі прэзідэнта Трампа да Еўропы? Ну, калі канфлікт адбываецца сапраўды побач з мяжой еўразвяза, а многія еўрапейскія краіны, большасць краін, не фінансуе НАТО так, як гэта запісана ў дакументах, там 4%, напрыклад, некалькі краінаў, Польшча ў лідарах, старшыня Пентагону ставіў, называў Польшу ўзорам. Так чаму так адбываецца? Калі сапраўды Еўропа павінна быць перш за ўсё ў гэтым зацікаўлена, і гэта не бедны рэгіён, гэта, можна сказаць, кантынент мараў для мільярдаў людзей на планеце. І тут, канешне, Трамп мае рацыю, і ён маў рацыю падчас свайго першага срока. Сапраўды, Еўропа занадта доўга жыла ў міры, яна занадта доўга не ўкладалася ў сваё, як кажуць, у цвёрдую сілу. І гэта для Еўропы вялікая стратэгічная паразка, што не падзеі Крыма, не, як кажуць, першы срок Трампа, не паўнавартасная вайна, ўварванне Расіі, не спавадзілі Еўропу нешта рабіць у гэтым накірунку. То бок мы бачым, што Еўропа сёння без Злучаных Штатаў не можа нічога зрабіць, яна супраць Масквы, яна не будзе спроможнасцяў. І гэта памылка еўрапейскіх палітыкаў, і гэтая памылка, за якую яны сёння расплочваюцца вось той сітуацыю, якую яны папалі. І мы таксама бачым, што рэакцыя даволі слабая. Мы бачым, што дамовіцца ні аб чым не могуць знайсці там некалькі десяткаў тысяч салдатаў, каб паслаць патэнцыйна в Украіну. Гэта, канешне, кашмар, гэта дазваляе і Трампу, і Пуціну рабіць выгляд, што ў Еўропу няма сёння суб'ектнасці. Але чаму, на вашу думку, так адбываецца, калі все-таки гэтыя ўрады, напрыклад, у Францыі прэзідэнт Макрон, который двойчы перамагаў, ён мае мандат ад грамадства, і па вялікім рахунку рашэнне, которое ён прымае, ну, любы палітык скажа, што калі ён набраны, ён прымае, значыць, гэта дэмакратычнае рашэнне большасці. Ну так, это одно, но мы бачим, что, по-перше, большасць ўрадаў абіраецца по таким социально-популистичными лозунгами. Ніхто не... Вот мы бачим сёння, напрыклад, выборы в Германии, мы побачим, что тыя, хто выказваецца ў падтрымку Украіны і павелічэння дапамогі, яны не абяруць большасць. То бок яны абяруць большасць, хутчэй за ўсё, праз кааліцыю і іншыя пытанні, але асноўныя сілы, якія сёння бросаюць выклік, а таксама сацыял-дэмакраты, якія сёння пры ўладзе, яны, ў прынцыпе, не кажуць пра гэта, што так трэба рабіць. І гэта мы бачым па ўсёй Еўропе. То бок гэта структурнае пытанне. Еўрапейцы гатовы, хацяць больш вытратаў на сацыяльна-эканамічныя пытанні, а вайна іх цікавіць у апошнюю рэч. І гэтае пытанне мы бачым уже дзесяцігоддзямі. Таму мы атрымліваем сітуацыю, што ў Еўропе на паперы больш за 1 мільён войск, а няма спроможнасцяў нават адправіць там невялічкі кантынгент в Украіну без амерыканскай дапамогі. Дарэчы, прэзідэнт Трамп ініцыяваў, не Трамп, Макрон, ініцыяваў некалькі сустрэч у Парыжы ўжо з рознымі еўрапейскімі палітыкамі, кіраўнікамі ўрадаў наконт вось гэтай палітыкі развязу ў новай сітуацыі, так як яны это ўспрымаюць, што Амерыка нібыта па-над іхнымі галовамі праводзіць нейкія перамовы.
І там гучалі такія дастаткова гучныя прамовы Макрона, што мы забяспечым у Еўропе мір, мы дапаможам Украіне, калі Амерыка выйдзе, мы таксама заменім яе. Гэта, на вашу думку, сур'ёзныя словы? Ці гэта чарговыя фразы, так як беларусы чуюць дзесяцігоддзямі пра заклапочанасць? Так, сапраўды, ўсё ж такі Макрон не шмат чаго кажа, але мы бачым, што на выхадзе вынікаў амаль што няма. І, канешне, Макрон таксама з'яўляецца такой, як кажуць, храмой качкай. На парламенцкіх выбарах ён стрэліў сабе ў ногу і нічога рабіць не можа. І вось таму ён толькі актыўны на украінскім і еўрапейскім накірунку. На жаль, мы бачым, што якраз той кансэнсуса ў Еўропе няма. Мы бачым, што ёсць нейкія практычныя крокі, напрыклад, Еўразвяз збіраецца мяняць нейкія свае правілы, каб больш траціць на абарону, але ж мы кажам пра сітуацыю, што на абарону трэба будзе траціць 5-7% ВВП у бліжэйшыя гады, і на гэта ніхто амаль не гатовы. Таму сітуацыя даволі цяжкая і выйсця няма, калі, як кажуць, вось калі пагрукаецца нехта ў дзверы Еўропы, калі сапраўды Расія зможа атрымаць перамогу в Украіне хутка, якая дазволіць ёй мець спроможнасці і бросаць выклік краінам Балтыі ці Польшчы, вось тады мы пабачым, наколькі Еўропа гатова за сябе стаяць, наколькі яна гатова воеваць, а хто пабежыць, ці гатова яна будзе пайсці адразу дамаўляцца і казаць, ладно, хай Москва будзе нашым гарантам бяспекі разам з кімсьці загодна, бо воеваць мы не можам. То есть гэты час даволі цяжкі для Еўропы. Григорый, апошняе пытанне. Ці цяжкі гэты час для Беларусі? Ці ў гэтай новай канфігурацыі, калі яна сапраўды ажыццявіцца, калі будуць дамаўляцца Вашынгтон з Масквой, над Еўразвязам, калі ў прынцыпе Беларусь будзе ўспрымацца як частка расійскай сферы ўплыву, як гэта ў доўгатэрміновай перспектыве можа адбыцца на лёсе краіны? Па-першае, скажу, што мы павінны разглядаць сітуацыю найгоршай накірунку зараз, бо мы дакладна не ведаем, як сітуацыя будзе развівацца, але ж не трэба таксама лічыць, што ўсё прапала і Трамп выйдзе з Європи, Трамп просить Україну, Росія переможе завтра. Нет, ми, хоча за все, побачимо ситуацію, що праз паўгады мы вернемся туди, з чого ми починали при обранні Трампа. І, звісно, для Білорусі все равно ситуація з'являється вельми тяжкою, бо коли Україна, Молдова і інші яшчэ можуть ніяк спробувати бороться за свою незалежність, на жаль, і Європа, і Злучені Штати покидають Мінськ сам-насам з Москвой. І єдина для Білорусі надія – це те, що все ж таки Україна вистоїть, і таким чином дасть Білорусі можливість неяк впливати на свою будучыню праз некалькі год, 5 ці 10. Дзякуй вялікі, Рыгор. Я нагадаю нашим гледачам, што сёння маім госцем быў эксперт Фінскага інстытуту міжнародных справаў Рыгор Ніжнікаў, а мы працягваем нашу праграму. Заставайцеся разам з намі. Заходнія СМІ пішуць пра магчымую угоду Дональда Трампа і рэжыму Лукашэнкі. Нібыта Амерыка будзе спрабаваць адцягваць Беларусь ад Расіі, скасуе санкцыі, а ўзамен Лукашенка вызваліць палітвязняў і, уласна, зменшыць залежнасць ад Пуціна. Сёння мы пагаворым пра іншы бок медаля. Як прыход да ўлады ў ЗША новай адміністрацыі паўплывае і будзе ўплываць на дэмакратычныя сілы Беларусі. Іван Краўцоў са штабу Віктара Бабарыкі быў сёння маім госцем. Мы запісалі гэтую гутарку перад нашым жывым эфірам. Іван, беларуская прапаганда зараз лукашэнкаўская трыумфуе, таму што, на іх думку, прыйшоў Трамп і ўсё памяняецца для іх у лепшы бок. Яны ацэньваюць, прынамсі, пакуль што словы амерыканскага прэзідэнта. Вельмі супярэчлівыя, вельмі розныя. А на вашу думку, што гэты прыход новай амерыканскай адміністрацыі азначае для беларускай дэмакратычнай апозиции? Ну, я действительно считаю, что есть время разбрасывать камни, есть собирать камни. И вы знаете, я последовательно считал уже 3,5 года, что после поражения протеста в 2020 году, безусловно, приоритетом должна быть деэскалация политической ситуации в обществе. То есть это прекращение репрессий и освобождение политзаключенных.
У нас, у белорусской оппозиции в изгнании, у нас нет рычагов влияния на Лукашенко, нет рычагов влияния на режим. Поэтому, безусловно, здесь страны Запада, ну, США в наибольшей мере, как, наверное, самая сильная экономика мира и самая мощная армия в мире, они должны лидировать этот процесс. Поэтому для меня вот эта новая эра прагматизма – это возможности в том числе для того, чтобы общество в Беларуси могло вздохнуть и могло немножко вернуться к той нормальности, хотя бы которая была до 2020 года. В долгосрочном отношении это очень важно. Что касается белорусских властей, здесь есть одна проблема. Самый худший вариант, который может случиться, что у США улучшатся отношения с Россией, например, откроется посольство в Москве, а в Минске оно не откроется. Поэтому на месте бы белорусских властей я бы тоже сильно не переоценивал свой вес и хватался бы за эту возможность, пока есть такой вот тренд. Безусловно, американское посольство нужно как можно быстрее возвращать в Минск, и нужно работать напрямую по самым ключевым вопросам. Ну и для нас, конечно, это прежде всего прекращение репрессий, потому что в том режиме, в котором сейчас общество живет, ну, оно нормально существовать не может. Нужно дать возможность работать журналистам, не должно быть в стране политзаключенных. Это влияет и на экономику, это влияет и на бизнес-климат, это влияет и на культуру, и на образование, практически на все. Чтобы наша профессура не уезжала из страны, но вот это давление, его нужно снижать. Цяпер узяты курс на так званы дыялог або прынамсі нейкія дамоўленасці, гэта называе Нью-Йорк Таймс угодай паміж рэжымам Лукашэнкі. Хаця не до конца вядома, ці гэта праўдзівая інфармацыя, гэта все-таки важна падкрэсліць, гэта пакуль што чуткі такія, якія проста амерыканская прэса апісвае. Апозіцыя беларуская, прынамсі вялікая частка, все ж таки агітавала многія гады за санкцыі, за тое, каб ізаляваць рэжым. Ці ў сувязі са зменай таксама у ЗША зараз, на вашу думку, павінна змяніцца і іх тактыка? По поводу оппозиции в изгнании, у нас всегда были разночтения, да, с, скажем так, радикальной стороной оппозиции, которая пыталась доиграть вот эту главу 2020 года. И разночтения эти в основном в оценке ситуации. Потому что кто-то говорил, что экономика рухнет через 2 месяца, кто-то говорил, что какой-то кабинет признают правительством в изгнании, кто-то там паспорт хотел издать. С моей точки зрения, это все были изначально очень утопические проекты. Я думаю, что наиболее прагматичные, циничные политики, они сейчас будут делать разворот и будут тоже встраиваться в процесс и показывать, что на самом деле все эти 3,5 года чуть ли не благодаря им начались эти переговоры, чуть ли не благодаря им началось это освобождение. Я уже видел, Франок Вечерка из Вильнюса снимал в такси видео, да, говорил, как он встречает одну из освобожденных политических заключенных, пытаясь как бы показать участие в этом процессе. Но, к сожалению, этот процесс еще очень зачаточный, и я думаю, мы точно не знаем всех деталей, у меня нет информации, что кого-то из оппозиционных структур держат в курсе на самом деле. Та информация, которая была в Нью-Йорк Таймс, это информация со встречи с европейскими спецпосланниками, а не с белорусской оппозицией. И более того, как я говорю, мне кажется, даже в российском направлении у них гораздо больше формального прогресса. Это первый визит Криса Смита в Беларусь, пока совершенно непонятно, там договорились о чем-то, не договорились о чем-то. И тут важно, чтобы в попытке словить эту волну разворота повестки, люди тоже не мешали этому процессу, да, не устраивали пиар собственный ради того, чтобы что-то сказать быстрее в прессу, а все-таки действительно, не ставили палки в колеса, а немножко помогали и думали о том, что если так все развернулось в этом мире, значит, наверное, надо подумать, что будет лучше для страны. Ваше атачэнне, маю на увазе штаб ад Віктора Бабарыкі, яно ад самага пачатку было, у прынцыпе, супраць санкцый, супраць такой изоляцыі, больш выступала за прагматычную лінію. Але, на вашу думку, ці надало нейкі плённы вынік? Я думаю, что влияние любой оппозиции за границей, в том числе и нашей команды, весьма ограничено. Но это влияние, пусть и небольшое, есть. Я думаю, в США оно меньше, в Европе оно больше, но пускай это 10-15%. Потому что, когда Светлана Тихановская ездит и встречается с политиками, когда Татьяна Хомич из нашей команды ездит и встречается, все-таки важно тоже слышать мнение белорусской оппозиции. Люди, политики западные в основном не знают, что происходит в Беларуси, они не знают
про Беларусь, и они часто в своих высказываниях, помимо собственной прагматики, еще как-то опираются на мнение вот этой важной авторитетной группы, да, то есть это белорусская демократическая оппозиция. Поэтому я считаю, что да, то, что наша позиция всегда присутствовала, и в последнее время Таня Хомич сделала очень много работы вместе с Олей Горбуновой и Валерием Ковалевским по этой работе, то, что правозащитники формировали гуманитарные списки для освобождения, то, что формировались разные другие списки для освобождения и передавались постоянно, в том числе и в Госдепартамент. Ну, это точно работа, она каким-то образом влияет и включена. Да, то есть, но это не работает так, что, знаете, проводят консультации, это больше односторонний формат, то есть ты что-то говоришь, ты что-то даешь, какую-то информацию, надеешься, что если действительно будет что-то делаться, то твою информацию будут использовать. Это никогда не работает так, что, знаете, нас там включают как полноценными участниками дипломатии там, Соединенных Штатов или какого-либо государства. Все-таки это довольно закрытая вещь. Калі дапусціць, што сапраўды такія нейкія перамовы закулісныя вядуцца або будуць весціся, на вашу думку, што для Александра Лукашэнкі, ягонага рэжыму зараз самае цікавае было б атрымаць ад заходніх урадаў? Ну, найперш, конечно, Вашингтон. Ну, безусловно, возвращение посольства дипломатических миссий для возобновления контактов. Ведь посольства, в том числе белорусские, они выполняют очень важную функцию поддержания экспорта. Да? А дифференциация экспорта – это давняя стратегия Беларуси по укреплению, скажем так, экономической независимости от Российской Федерации и других стран. Это первое. Второе, я думаю, транспортное сообщение, безусловно, то, что самолеты не летают в Минск, то, что поезда не ходят, есть проблемы с пропуском на границе, это все тоже сказывается и на бизнесе, скажем так, который самому Лукашенко интересен, да, вот на тех самых каких-то госкомпаниях, которые приносят это в бюджет. Экономические санкции, безусловно, это все равно болезненная вещь, особенно отключение некоторых банков от SWIFT, то есть это невозможность нормально работать с валютой, что очень тоже принципиально для любой торговой деятельности, потому что тебе нужны доллары, тебе нужны евро, если ты что-то импортируешь, это накладывает, ну, такое, скажем так, дополнительные необоснованные расходы на этот сектор экономики. У сувязі з припиненням американської допомоги многим громадським проєктам, напевно, так само і політичним, узнікає питання, а ці зможе тоді, наприклад, білоруська демократична опозиція, всі ці ініціативи існувати без такої підтримки? І паводле якої схеми гэта б мусіла падбывацца? Зразумела, яны абсалютна адрэзаныя ад беларусаў унутры Беларусі, якія маглі патэнцыйна быць такімі спонсорамі ў нармальнай сітуацыі. Ну, я скажу так, что по моему опыту в 2020-2021 году доля частного финансирования инициатив политических была очень высокой. И это тоже, кстати, интересная характеристика, потому что, видимо, общество, и в том числе частный бизнес, видели в 2020-2021 году реальные возможности для изменения в стране. Сейчас эта поддержка действительно практически отсутствует, поэтому, насколько мне известно, большая часть инициатив, да, они полагаются на это иностранное финансирование. Я лично считаю, что, конечно, политические структуры – это не совсем этично, чтобы они финансировались из-за рубежа. Мне кажется, если ты политик, то ты должен заниматься этим либо в свободное время, либо найти себе своих избирателей, которые тебя поддерживают. Я не представляю, чтобы политик, грубо говоря, какой-то страны сидел на американских деньгах. Да? Это в любой стране запрещено. Это в США запрещено финансироваться за рубежа, в Европе. Даже несмотря на вот эту сложную ситуацию, в которой мы оказались, ну да, действительно, это сложное, но в этом и есть, наверное, призвание, да? Чтобы это не было работой за зарплату, а это было как бы активизмом. Что касается гражданских инициатив, здесь другой вопрос. Действительно, это очень больно, особенно это большой удар по медиа. Но ведь эта дискуссия по поводу эффективности вот этой иностранной помощи, она уже велась не первый год. Это не то, что Трамп пришел и вдруг неожиданно. Есть сомнения большие в эффективности этих распределенных средств. Есть огромное количество вот так называемых этих имплементеров фирм прокладок, да, американских, на которых остается практически половина выделяемого финансирования. Марко Рубио, кстати, в интервью говорил, что по его
такому беглому анализу только 12 центов из доллара налогоплательщиков США доходит до конечного реципиента. С другой стороны, есть система, скажем так, специальных разрешений, и если инициатива действительно полезная, то можно обращаться в Госдепартамент, и они выдают сейчас десятки, сотни этих, скажем так, исключений. Вот. Ну, да, я понимаю, что тут, конечно, наши инициативы, они, на них это влияет. Но, с другой стороны, это, опять же, суверенное право Соединенных Штатов Америки распоряжаться деньгами налогоплательщиков. Такие вещи, конечно, происходят, придется под них адаптироваться. У сувязі з новою риторикою Білого Дому, яка накерована на некое пошук некого погоднення з Росією, спинення війни в Україні, у вас немає відчування тривоги за те, що Білорусь може опинитися якби тут збоку у гэтай гісторыі, можа быць таким, у проигрыше просто ад такой палітыкі, ці ўсё ж такі вы, магчыма, лічыце, што гэта некая шматхадовачка, як некаторыя кажуць? Я думаю, стратегически любая деэскалация – это на пользу Беларуси. Беларусь – это как такая страна-мост, да, страна-ворота. Это как, когда происходит эскалация между двумя полюсами, то ты становишься стеной. Когда происходит деэскалация, то ты становишься мостом. То есть такие страны, как Беларусь, они в любом случае выигрывают косвенно от любой нормализации обстановки. Но политически, я про это и говорил, что сейчас очень важно белорусской стороне, белорусским властям хватать эти возможности и включать в том числе белорусскую повестку с разных сторон, и в том числе в российско-украинский процесс. У нас довольно большая граница. Я думаю, что украинская сторона тоже будет поднимать вопрос Беларуси. Здесь даже, скорее всего, они будут первые кто-то сделать. Я думаю, они очень заинтересованы в возобновлении торгового сообщения с Беларусью и открытии пунктов пропуска. Поэтому, да, это есть такой риск, безусловно. Учора гостем нашага эфіру быў Зенон Пазняк. Я ведаю, што вы нават згаджаліся з ім у пэўных думках і агучаных ім ідэях, пры тым, што вы, здаецца, з абсолютна розных полюсаў. І ён казаў пра тое, што учора, в прынцыпе, паўтараў сваю думку, што з тэрарыстамі трэба размаўляць, у тым ліку з Лукашэнко, каб перацягваць яго. Ці для вас тут існуе некая все-таки мяжа або так званыя чырвоныя сцяжкі, за якімі ўжо не варта весці гэтую прагматычную гульню? Слушайте, это же зависит всегда от возможностей и от того, чего можно добиться. Террорист – это очень серьезное слово. Да? Террорист – это, наверное, когда там, знаете, люди со взрывчаткой где-нибудь в аэропорту, с таким действительно не разговаривают. Обычно выбирают группу захвата и стреляют на поражение. Но когда речь идет о президенте государства, пусть и не демократически выбранном, да, наверное, эти аналогии здесь не очень уместны. Если человек обладает властью в государстве, если он осуществляет контроль фактически над территорией государства, если это не просто банда, а это действительно институционализированное государство, я надеюсь, никто не будет спорить, что Беларусь – это институциализированное государство. Да, есть министерство, есть экономика, есть собираемость налогов, очень, кстати, хорошая. Да, это не демократическое государство на данный момент. Но от того, что оно не демократическое, это не значит, что государство отсутствует на карте, это не значит, что оно не присутствует как субъект международной политики. И можно 300 раз назвать Лукашенко плохим человеком. Мне лично не надо это напоминать. Я прекрасно вырос в Беларуси, знаю много раз. Но чтобы решить любой вопрос, да, придется разговаривать с тем, кто реально имеет власть в стране. Іван, і апошняе пытанне, я зацытую ваш Facebook, вы там написали ў сувязі са зменай улады ў ЗША і, магчыма, некаторых незразумеласцях, неўпэўненасцях, якія нараджаюцца ў людзей, которые назіраюць, а не до конца разумеюць, што адбываецца. Вы сказали так, што трэба або памяняць свае чаканні і ўяўленні ў адпаведнасці з новай інфармацыяй, або знайсці тлумачэнне, чаму свет вакол вас паводзіць сябе няправільна і не так, як хацелось бы. Вы які з гэтых варыянтаў для сябе выбралі? Я думаю, что адаптация – это всегда преимущество. Я думаю, что очень ошибочно считать, что мир не меняется и что есть какая-то норма, которая будет навсегда. И это, знаете, вообще очень опасная иллюзия. Мне кажется, Европа, к сожалению, на какое-то время находилась в этой иллюзии. Они считали, что после развала Советского Союза западная модель победила.
И, в принципе, не нужно думать о рисках, и можно спокойно заниматься экономикой, инновациями. Но смотрите, что произошло. Китай, Индия, Российская Федерация. Есть огромное количество стран сейчас, которые оспаривают эту модель. И дальше пребывать в иллюзиях, что действительно вот там права человека, свобода, демократическая система – это данность, это просто произойдет само, как в книге Фукуямы, да, по ходу развития истории. Но это очень большая иллюзия. И вот это очень опасно. И мне кажется, это относится и к нашим демократическим силам, которые считают, что если ты стоишь на правильных принципах, то ты обязательно победишь. Нет, к сожалению, в жизни не всегда так бывает. К сожалению, жизнь – это не голливудский телесериал. Здесь за результат нужно бороться, и то, что ты стоишь за правду, не обязательно означает, что ты победишь в конкретном моменте. Гэта быў Іван Краўцоў са штаба Віктара Бабарыкі. А я нагадаю, вы глядзелі «Пік Свабоды» на канале «Свабода Прэміум». З вамі ў Празе працаваў Дмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.